Прывітанне ўсім. Я Кейсі Хамлін з Кейсі Budget Tours. BBB. Я Кейсі Хамлін з аэрапорты. Часам могуць быць крыху хаатычнымі, так? Доўгія чэргі, шмат людзей, шмат правілаў, якім трэба прытрымлівацца. Але за ўсім гэтым вас чакае прыгода. Магчымасць правесці час з сям'ёй і стварыць незабыўныя ўспаміны. Гэты цудоўны этап жыцця ідэальна падыходзіць для адкрыцця новых месцаў, а не проста сядзець дома і глядзець тэлевізар. Сёння я падзялюся з вамі 26 парадамі для падарожжаў, асабліва для тых, каму за 60. Гэта не тыя звычайныя парады, якія вы чуеце паўсюль. Гэта поўны інструмент, які дапаможа вам падарожнічаць без клопатаў. Мы ўжо паклапаціліся пра складаныя часткі, каб вы маглі засяродзіцца на атрыманні задавальнення ад падарожжа. Падарожжа – гэта магчымасць адчуць сябе ўпэўнена і сказаць: «Я яшчэ магу, свет належыць мне». Свет чакае вас, і мы зробім усё магчымае, каб ваша падарожжа было незабыўным. Давайце пачнем. Добра, самае галоўнае – ваш дакумент, які сведчыць асобу. Гэта ключ да ўсяго. Перад выхадам з дому пераканайцеся, што ў вас ёсць сапраўдны пашпарт або іншы дакумент. І цяпер, як кажуць, лепш перастрахавацца, чым потым шкадаваць. Праверце тэрмін прыдатнасці. Вы ж не хочаце непрыемны сюрпрыз, калі менш за ўсё чакаецца. Гэта як наступіць на міну ў капусным поле. Калі ваша вадзіцельскае пасвячанне не мае залатой зоркі, магчыма, вам прыйдзецца схадзіць у DMV або іншы офіс, каб яго абнавіць. І калі вы едзеце за мяжу, пераканайцеся, што ваш пашпарт сапраўдны як мінімум на 6 месяцаў пасля запланаванай даты вяртання. Гэта абавязковая падушка бяспекі. Не дазваляйце пратэрмінаванаму дакументу сапсаваць вашыя падарожныя мары. Гэта як будаваць дом на пяску. Праверце адзін раз, потым яшчэ раз і пажадана трэці раз. І вядома, захавайце свае дакументы ў лёгкадаступным месцы, каб не прыйшлося шукаць іх, як іголку ў стозе сена. Гэта ваш пропуск у свет прыгод. З такой падрыхтоўкай вы ўжо на паўдарозе да паспяховага падарожжа. Давайце пачнем гэтае падарожжа без стрэсу. Час, як мы ведаем, ваш лепшы сябар у аэрапорце. Мы раім прыбываць у аэрапорт за 2 гадзіны да вылету ўнутраных рэйсаў. Гэты дадатковы час ператворыць стрэс у спакой, нібы нядзельная прагулка ў парку. Доўгія чэргі на кантролі бяспекі – не праблема. Кіёск самаабслугавання не працуе. У вас будзе дастаткова часу, каб знайсці рашэнне. Выкарыстайце гэты дадатковы час, каб расслабіцца і выпіць смачнай кавы, як у вашай любімай кавярні. Або пагутарыць са сваімі блізкімі. Ранняе прыбыццё зніжае стрэс і дае вам душэўны спакой. Аэрапорт павінен быць закускай перад вечарай. Гэта значыць пачаткам падарожжа, а не прычынай для турботы. Вы не проста пасажыр. Вы ўпэўнены ў сабе падарожнік. Давайце пачнём гэтае падарожжа са спакоем. Праграма TSA Cares – гэта як вайп-пропуск для тых, каму патрэбна крыху больш увагі і падтрымкі. Проста патэлефануйце за 72 гадзіны да вылету, і вы атрымаеце спецыяльнага памочніка. Гэты памочнік правядзе вас праз праверку бяспекі, усё растлумачыць і нават дапаможа з багажом. Яны зробяць вашу паездку такой жа лёгкай, як шпацыр па парку, і вы будзеце адчуваць сябе цалкам спакойна, як сапраўдны вайб. Калі вы карыстаецеся медыцынскім абсталяваннем або вам патрэбна дадатковая дапамога, не саромейцеся скарыстацца гэтай паслугай. Нумар тэлефона вы можаце знайсці на сайце TSA. Дапамога заўсёды побач, таму не бойцеся яе прасіць. Мы хочам зрабіць вашу паездку як мага больш прыемнай і камфортнай, каб вы атрымлівалі асалоду ад кожнага моманту, як на адпачынку. Калі вам 75 гадоў ці больш, TSA, гэта значыць Упраўленне транспартнай бяспекі, мае асаблівыя рэчы, каб зрабіць праверку бяспекі ў аэрапорце прасцейшай і хутчэйшай для вас. Гэта як атрымаць VIP-білет на канцэрт, але ў аэрапорце. У большасці выпадкаў вам не трэба здымаць абутак ці лёгкую куртку. Вы аўтаматычна атрымліваеце гэтыя перавагі, таму не трэба хвалявацца ці спецыяльна прасіць пра іх. Гэта як нечаканы бонус. Дзякуючы гэтым невялікім перавагам, праверка бяспекі становіцца значна прасцейшай і больш камфортнай, амаль як падарожжа першым класам. Часам можа спатрэбіцца дадатковая праверка, але звычайна ўсё праходзіць гладка і без стрэсу, як нядзельны абед у бабулі. Вам проста трэба сказаць агенту TSA свой узрост, і яны зробяць усё астатняе.
Гэта як мець асабістага памочніка ў падарожжах. Гэтыя невялікія перавагі зробяць ваша падарожжа значна больш радасным і камфортным, як цёплая коўдра ў прахалодны вечар. Памятайце гэтыя парады і выкарыстоўвайце іх, каб зрабіць сваё падарожжа выдатным. Ніколі не кладзіце важныя лекі ў зарэгістраваны багаж. Заўсёды трымайце іх пры сабе, у ручной паклажы. Вы можаце браць з сабой усе неабходныя лекі, абмежаванняў па колькасці няма. Правіла 100 мл не датычыцца вадкіх лекаў, але вы павінны паведаміць пра іх. Каб іх было лёгка распазнаць, лепш трымаць лекі ў арыгінальнай упакоўцы. Калі ў вас ёсць вадкія лекі, заўсёды паведамляйце пра іх супрацоўнікам службы бяспекі падчас праверкі. Ваша здароўе самае галоўнае, асабліва падчас падарожжаў. Няхай гэта будзе адпачынак на Балтыйскім моры ці ў больш цёплых краях. Памятайце гэтыя парады, каб падарожнічаць спакойна і без клопатаў, як і належыць падчас заслужанага адпачынку. Заўсёды майце лекі пры сабе. Не рызыкуйце, будзьце гатовыя да ўсяго, як да польскага надвор'я. Клапацячыся пра сваё здароўе, вы забяспечваеце сабе бяспечнае і прыемнае падарожжа без непрыемных сюрпрызаў. Калі вы падарожнічаеце з медыцынскім абсталяваннем, заўсёды добра мець пры сабе запіску ад доктара. Гэтая запіска павінна тлумачыць, чаму вам патрэбна спецыяльнае медыцынскае абсталяванне, напрыклад, апарат CPAP або кіслародны канцэнтратар. Наяўнасць такога дакумента можа значна палегчыць падарожжа, як пры рэгістрацыі, так і пры размове з супрацоўнікамі авіякампаніі. Гэта не толькі для вашай бяспекі, але і для авіякампаніі. Калі ласка, заўсёды трымайце запіску разам з медыцынскім абсталяваннем або ў ручной паклажы. Будзьце гатовыя пагаварыць пра гэта падчас рэгістрацыі або пасадкі ў самалёт. Самае галоўнае – даць усю інфармацыю загадзя, перш чым вас спытаюць. Такім чынам, усе вашы медыцынскія патрэбы будуць задаволены без праблем. Калі вам патрэбна крыху больш часу, каб сысці ў самалёт, не саромейцеся прасіць дапамогі. Авіякампаніі прапануюць такія паслугі ўсім пасажырам. Проста пагаварыце з персаналам ля выхаду на пасадку і скажаце, што вам патрэбна дапамога з-за камфорту ці цяжкасцяў у перамяшчэнні. Проста пагаварыце з персаналам ля выхаду на пасадку і скажаце, што вам патрэбна дапамога з-за камфорту ці цяжкасцяў у перамяшчэнні. У гэтым няма нічога ганебнага. Гэта зробіць працэс прасцэйшым для ўсіх. Невялікая і ветлівая просьба можа зрабіць цуды. Проста скажаце, што вам трэба. Гэта зробіць ваша падарожжа менш стрэсавым і больш камфортным. Калі вы ляціце доўга, кровазварот у вашым цэле можа моцна запаволіцца. Таму вельмі важна насіць кампрэсійныя шкарпэткі і часцей рухаць нагамі. Нават седзячы, вы можаце рабіць простыя практыкаванні, напрыклад, круціць шчыкаладкамі, рухаць пальцамі ног ці падымаць і апускаць калені. Гэта як маленькая трэніроўка ў паветры, і яна творыць цуды. І калі вы сядзіце ля праходу, а не ля акна, было б добра час ад часу прагульвацца па самалёце. Гэта як кароткая прагулка па калідоры, якая ажыўляе вашы ногі. Гэта дапаможа вам пазбегнуць адцёкаў ног і больш сур'ёзных праблем, такіх як тромбы, якія, на жаль, даволі часта сустракаюцца падчас доўгіх пералётаў. Лепш прадухіліць, чым лячыць, ці не так? Кампрэсійныя шкарпэткі лёгка даступныя ў аптэках ці вялікіх крамах. Было б добра пагаварыць з вашым доктарам, каб даведацца, якія з іх найлепш падыходзяць вам. Гэта як выбар абутку. Яны павінны быць ідэальнымі. Клопат пра сябе падчас падарожжа неверагодна важны. У рэшце рэшт, добрае здароўе – гэта аснова паспяховага падарожжа. Тады кожнае падарожжа будзе напоўнена энергіяй і радасцю. Паветра ў самалёце часта больш сухое, чым у пустыні, таму вельмі важна піць шмат вады. Вазьміце з сабой пустую бутэльку, напоўніце яе пасля праверкі бяспекі і піце патроху на працягу ўсяго палёту. Алкаголь і кава выклікаюць смагу, таму лепш пазбягаць іх. Дастатковая колькасць вады дапаможа вам пазбегнуць галаўнога болю, стомленасці і змены часавых паясаў. Тая маленькая кубачак вады, якую дае сцюардэса, звычайна недастатковая. Так вы будзеце адчуваць сябе бадзёра і будзеце гатовыя да новых цікавых прыгод. Вада – ваш лепшы сябар у падарожжы. Памятайце, што клопат пра сябе – гэта самае галоўнае, нават калі вы высока ў аблоках.
Калі вы браніруеце білет на самалёт, замест таго, каб выбіраць месца ля акна, падумайце пра месца ля праходу. Гэта дасць вам значна больш свабоды. Вы зможаце лёгка пацягнуцца, схадзіць у прыбіральню або проста крыху прайсціся па праходзе, не турбуючы іншых пасажыраў. Асабліва падчас доўгіх пералётаў месца ля праходу можа зрабіць падарожжа значна больш камфортным. Замест таго, каб адчуваць сябе замкнёным, вы будзеце мець свабоду рухаў. Вы будзеце адчуваць сябе як маленькая птушка, якая можа расправіць крылы, калі захоча. Так што не выбірайце першае трапіўшае месца, а прымайце свядомае рашэнне. Падумайце пра гэта. Месца ля праходу дае шмат свабоды і камфорту. Гэтак жа, як ваша любімае крэсла дома, дзе вы можаце расслабіцца. Гэта маленькае рашэнне, якое можа моцна паўплываць на ваш камфорт. Давайце зробім ваша падарожжа лепшым і больш камфортным, як нядзельная раніца з кавай і цёплымі булачкамі. Уявіце, што ваша маленькая ручная сумка – гэта аптэчка для вашай душы. Пакладзіце ў яе сурветкі, дэзінфікуючы сродак для рук, дарожную падушку, навушнікі з шумапрыглушэннем і, вядома, некалькі добрых закусак. Падумайце, што зробіць вас камфортнымі і шчаслівымі падчас падарожжа. Лёгкадаступныя закускі і забавы дапамогуць вам адчуваць сябе спакойна і расслаблена. Стварыце сваю ўласную утульную прастору падчас палёту. Пераканайцеся, што ўсё лёгкадаступна, каб вы маглі знайсці тое, што вам трэба, без праблем. Зрабіце сваё месца асабістым аазісам спакою. Заўсёды пазначайце свой багаж сваім імем і нумарам тэлефона. Гэта датычыцца чамаданаў, электронных прылад і нават адзення. У аэрапорце губляецца больш рэчаў, чым вы можаце сабе ўявіць. Усё гэтае спяшанне вельмі лёгка прыводзіць да страты багажу. Простая этыкетка або ідэнтыфікатар могуць зрабіць вялікую розніцу ў вяртанні згубленага прадмета. Такім чынам вы пазбегнеце непатрэбнага стрэсу. Размясціце свае кантактныя дадзеныя не толькі званку, але і ўнутры багажу. Гэта як мець падвойны замак на дзвярах, падвойная абарона. Каб быць яшчэ больш упэўненым, выкарыстоўвайце некалькі бірак. Кажуць, што занадта добра не бывае, але ў гэтым выпадку больш лепш. 5 хвілін падрыхтоўкі могуць выратаваць вас ад гадзін галаўнага болю. Гэтыя простыя меры, засцярогі дапамогуць абараніць вашы рэчы. Гэтыя дробязі сапраўды важныя. Яны дапамогуць вам мець камфортнае падарожжа. Дарагія падарожнікі, перш чым сысці ў самалёт, не забудзьцеся спампаваць праграму авіякампаніі на свой тэлефон. Гэта праграма дазволіць вам быць у курсе ўсіх змен у вашым падарожжы, такіх як змены выхадаў або затрымкі. Зручна, правда? Гэта ваш асабісты памочнік, такі сабе лічбавы анёл-ахоўнік для вашага падарожжа. З ёй вы можаце зарэгістравацца, паказаць свой лічбавы пасадачны талон і нават адсочваць свой багаж. Гэта сапраўдная рэвалюцыя, такая сабе чароўная палачка для вашага падарожжа. Шчыра кажучы, гэтая праграма зробіць ваша падарожжа нашмат прасцейшым і зручнейшым. Тэхналогіі спрашчаюць складаныя рэчы і робяць ваша падарожжа больш цікавым. Гэта як атрымліваць асалоду ад салодкага жыцця падчас падарожжа, але ў сучасным стылі. Вы заўсёды будзеце мець самую свежую інфармацыю пад рукой і зможаце падарожнічаць без клопатаў, як вопытны падарожнік, які ведае, што адбываецца. Няхай ваш тэлефон стане вашым асабістым памочнікам у падарожжах. Часам тэхналогіі нас падводзяць, так? Таму я заўсёды кажу, майце раздрукаваную копію свайго пасадачнага талона. Калі ваш тэлефон разрадзіцца ці праграма не будзе працаваць, раздрукаваны білет стане вашым выратаваннем, пазбавіўшы вас ад лішняга стрэсу. Вы можаце раздрукаваць яго дома перад паездкай або аэрапорце, выкарыстоўваючы кіёск самаабслугавання. Пакладзеце яго ў надзейнае месца, напрыклад, у ваш падарожны кашалёк ці іншую надзейную кішэню. Гэта наша аналагавая сетка бяспекі, якая можа выратаваць нас у гэтым лічбавым свеце. Дзякуючы гэтаму, што б не здарылася, вы зможаце спакойна працягнуць сваё падарожжа. Выкарыстоўвайце новыя тэхналогіі, але не забывайце старыя добрыя аналагавыя рашэнні. Абодва важныя. Будзьце сапраўдным беларусам, заўсёды гатовым да ўсяго. Калі вам патрэбна інваліднае крэсла, заўсёды пераканайцеся, што гэта паслуга пацверджана для кожнага аэрапорта ў вашым падарожжы.
Не мяркуйце, што паслуга проста ёсць. Выразна запытвайце яе пры вылеце, падчас прыпынкаў і па прыбыцці. Пацвердзіце гэта яшчэ раз на стойцы рэгістрацыі і нагадайце экіпажу перад пасадкай у самалёт. Як кажуць у нас у Беларусі, давярай, але правярай. Гэта залатое правіла. Будзьце ветлівымі, але настойлівымі, калі гэта неабходна. Гэта пазбавіць вас ад шматлікіх непаразуменняў і праблем. Плаўны пераход азначае менш клопатаў і больш спакою, як ціхая прагулка па беларускай прыродзе. Выразна паведамляйце пра свае патрэбы падчас падарожжа. Гэта дапаможа забяспечыць плавнае і бесперашкоднае падарожжа. Заўсёды майце пры сабе спіс усіх лекаў, якія вы прымаеце, з назвамі і дазоўкамі кожнага. Таксама майце кантактную інфармацыю вашага доктара. Думайце пра гэта як пра вашу сакрэтную зброю, як надзейны швейцарскі армейскі нож на ўсялякі выпадак. У экстранных сітуацыях гэты маленькі кавалачак паперы можа выратаваць жыцці. Думайце пра гэта як пра выратавальны камізэлька або аптэчку першай дапамогі для інфармацыі. Адзін асобнік трымайце ў кашальку, а другі дайце свайму спадарожніку. Яны будуць вашымі анёламі-ахоўнікамі, як добрыя суседзі, якія заўсёды гатовыя дапамагчы. Таксама добра было б сфатаграфаваць спіс на свой тэлефон. Як кажуць, лепш перастрахавацца, чым потым шкадаваць, так? Справа не ў тым, каб чакаць найгоршага, а ў тым, каб разумна падрыхтавацца як гаспадыня, у якой заўсёды ёсць план Б. Такім чынам, вы атрымаеце хуткую і дакладную дапамогу, калі яна вам спатрэбіцца. Для вашага душэўнага спакою пераканайцеся, што нават самая дробная дэталь на месцы. Ці ёсць у вас асаблівыя патрабаванні да ежы? Калі вы браніруеце свой рэйс, важна загадзя паведаміць нам пра свае асаблівыя патрабаванні да ежы. Лепш за ўсё зрабіць гэта за 24-48 гадзін да палёту. Авіякампаніі прапануюць мноства розных спецыяльных страў, такіх як стравы з нізкім утрыманнем солі для дыябетыкаў, безглютэнавыя або вегетарыянскія. Калі вы падымецеся на борт самалёта, будзе добра яшчэ раз пацвердзіць вашу замоўленую страву. Вельмі важна праверыць загадзя, бо пажаданні адносна ежы падчас палёту могуць быць цяжкімі для выканання. Плануючы загадзя, вы можаце атрымаць асалоду ад добрай ежы ў самалёце. Ваша здароўе самае галоўнае. Жадаем вам добрага падарожжа і смачнай ежы. Купля турыстычнай страхоўкі – гэта вельмі разумны крок. Яна сапраўды можа дапамагчы, калі вы захварэеце, ваш рэйс адменяць або ваш багаж згубіцца. Калі вы захварэеце за мяжой, ваша нарвежская медыцынская страхоўка можа не пакрыць усе выдаткі. Турыстычная страхоўка можа зэканоміць вам грошы і даць спакой падчас падарожжа. Заўсёды уважліва чытайце ўмовы страхоўкі, асабліва калі у вас ёсць праблемы са здароўем. Невялікія выдаткі зараз могуць выратаваць вас ад вялікіх непрыемнасцяў пазней. Давайце дапамагаць адзін аднаму, мець бесклапотныя і шчаслівыя падарожжы. Разам мы ажыццявім вашыя мары аб падарожжах. А цяпер давайце пагаворым пра мастацтва падарожнічаць з лёгкім багажом. Мы гаворым пра падарожжа толькі з ручной паклажай і невялікай асабістай сумкай. Калі вы не здаяце багаж, вы эканоміце час, грошы і нервы. Выкарыстоўвайце арганайзеры для упакоўкі, скручвайце вопратку, каб зэканоміць месца, і выбірайце універсальныя рэчы, якія можна спалучаць. Уявіце, што вы збіраецеся ў паход у горы. Усё павінна быць неабходным і шматфункцыяльным. Вам, верагодна, не спатрэбіцца столькі рэчаў, колькі вы думаеце. Падарожнічаць з лёгкім багажом азначае, што вы можаце рухацца больш свабодна. Менш багажу, менш стрэсу. Вы будзеце перамяшчацца па аэрапортах і гатэлях з значна большай лёгкасцю. Як танцор, які не губляе рытм, чакаючы свой багаж. Разумнае падарожжа робіць увесь вопыт больш прыемным. Заўсёды майце пры сабе кантактную інфармацыю для экстранных выпадкаў, асабліва ў вашым кашальку. І так, не забудзьцеся захаваць яе ў тэлефоне. Напішыце на маленькай картцы ICE, што азначае «У выпадку надзвычайнай сітуацыі». Дадайце нумар тэлефона і пакладзіце яе ў кашалёк за вадзіцельскім пасведчаннем. Выкарыстоўвайце функцыю медыцынскі ID ў вашым тэлефоне. Гэта хуткі спосаб перадаць важную інфармацыю ў складанай сітуацыі. Будзе добра, калі вы ведзеце туды інфармацыю пра алергіі,
групу крові і іншыя медыцынскія станы. Такім чынам, супрацоўнікі хуткай дапамогі адразу атрымаюць доступ да гэтых дадзеных. Гэта вельмі важна для бяспекі любога падарожніка. Падрыхтуйце ўсё, перш чым адправіцца ў дарогу. Калі ў вас мала часу, лепш пазбягаць кароткіх перасадак. Выдзяляйце сабе на перасадку хаця б 90 хвілін, а лепш і 2 гадзіны. Як мы ведаем, затрымкі рэйсаў не навіна, а адлегласці паміж выхадамі ў аэрапортах могуць быць велізарнымі, як лабірынт. Вам спатрэбіцца дастаткова часу, каб спакойна перамяшчацца, не спяшаючыся. Чым даўжэй перасадка, тым больш спакойна і расслаблена вы будзеце сябе адчуваць, як пасля добрай кавы ў вашым любімым кафэ на Казімежы ў Кракаве. Вы можаце выкарыстаць гэты дадатковы час, каб адпачыць, падрыхтавацца да наступнай часткі падарожжа і сабрацца з думкамі перад вылетам. Не дазваляйце занадта кароткай перасадцы сапсаваць вам дзень, як затрыманы цягнік на цэнтральным вакзале Варшавы. Калі плануеце паездку, выбірайце камфорт, а не хуткасць. Падарожжа павінна быць радасцю, а не гонкай. Вам трэба больш месца для ног. Ну вы можаце паспрабаваць папрасіць месцы для перагародкі. Гэта тыя сядзені, якія знаходзяцца адразу за сцэнамі, што падзяляюць розныя часткі самалёта. Паколькі перад вамі няма сядзеняў, у вас будзе шмат месца, каб выцягнуць ногі і расслабіцца. Вы будзеце адчуваць сябе так спакойна, амаль як на Балтыйскім моры. Часам гэта можа каштаваць крыху даражэй, але для доўгіх пералётаў гэта таго варта. Гэта як добры польскі шашлык, інвестыцыя заўсёды акупляецца. Аднак ёсць адна рэч, якую трэба памятаць. Падчас узлёту і пасадкі вы не зможаце трымаць ручную паклажу пад сядзеннем. Такім чынам, вам трэба вырашыць, што для вас важней – шмат месца для ног ці лёгкі доступ да асабістых рэчаў. Гэта як выбіраць паміж пірагамі і дранікамі. Абодва смачныя, але маюць свае асаблівасці. Падумайце пра плюсы і мінусы і выберыце тое, што лепш для вас. У рэшце рэшт, камфорт – гэта палова падарожжа. Памятайце, усмешка і шчырае дзякуй супрацоўнікам аэрапорта могуць стварыць цуды. Гэтыя людзі шмат працуюць, каб ваша падарожжа было як мага прасцэйшым. Маленькі добры жэст можа змяніць увесь ваш дзень падарожжа. Добрыя словы могуць прывесці да дадатковай дапамогі ці нават лепшага месца з большай прасторай для ног, як тыя першыя рады, пра якія мы гаварылі раней. Вы не проста нумар. Вы чалавек, які сустракае іншага чалавека. Дабрыня. Гэта мова, якая працуе ўсюды. Выкарыстоўвайце яе часцей. Думайце так, ты дапамог мне сёння, я дапамагу табе заўтра. Гэта свайго роду бонус для душы, але з добрай энергіяй. Калі вы добрыя, усё ваша падарожжа становіцца значна больш прыемным. Аэрапорты могуць быць вельмі шматлюднымі месцамі, праўда? Так шмат людзей, так шмат спешкі. У такія моманты вельмі важна клапаціцца пра сябе. Не спяшайцеся, рухайцеся спакойна і асцярожна. Моцна трымайцеся за поручні эскалатараў і не бягайце. Калі хтосьці вельмі спяшаецца, дайце яму прайсці. Ваша адзіная задача – бяспечна дабрацца туды, куды вы накіраваецеся. Калі вы карыстаецеся эскалатарамі або травалатарамі, заўсёды моцна трымайцеся за поручні. Калі вы выхадзіце з самалёта, пачакайце, пакуль большасць людзей выйдзе, потым вы зможаце спакойна выйсці. Заўсёды будзьце уважлівыя да навакольнага асяроддзя. Спешка вам нічым не дапаможа, праўда? Ваша бяспека самая галоўная. Падарожжа – гэта не 100-метроўка, а хутчэй марафон. Дарагі падарожнік, заўсёды слухай сігналы свайго цела. Калі адчуваеш стомленасць, сядь і адпачні, зусім як дома, у сваім любімым крэсле. Калі няма энергіі, зрабі кароткі перапынак і выпі вады, нібы гэта вада з горнай крыніцы. Калі адчуваеш сябе не вельмі добра, break time не прымушай сябе. Не саромейся прасіць дапамогі, калі яна табе патрэбна, бо людзі заўсёды гатовыя дапамагчы. Гэта нармальна – адпачываць. Тваё здароўе – самае важнае. Больш каштоўнае, чым любы скарб. Слухай голас свайго цела
і приймай свої обмежування. Ти свой лепший сябар, як верний сподорожник у довгім подорожі. Пункт призначення важний, але само подорожа не менш особливе. Ви не згодні? Атрымлівайце асалоду ад кожнага моманту вашага падарожжа, часу палёту, прагулак па аэрапорце і ўсяго, што адбываецца паміж імі. Кожнае падарожжа – гэта новая гісторыя, новая глава ў кнізе жыцця. Пражывіце гэтую гісторыю напоўніцу. Захапляйцеся цудоўнымі краявідамі, размаўляйце з іншымі падарожнікамі і шануйце кожны момант. Гэта падарожжа – узнагарода за ўсе вашыя намаганні. Калі ўзнікаюць невялікія нязручнасці, не дазваляйце ім сапсаваць вам настрой. Ці варта яно таго? Кожнае падарожжа напоўніць ваше жыццё новымі і цудоўнымі прыгодамі. Шануйце гэтыя моманты і атрымлівайце асалоду ад кожнага з іх. Вы заслугуваеце ўсяго найлепшага ў жыцці. Гэта былі 26 парад, якія, я спадзяюся, зробяць вашыя падарожжы лягчэйшымі, весялейшымі і, самае галоўнае, бяспечнейшымі. Спадзяюся, гэтыя парады дапамогуць вам і зробяць ваша наступнае падарожжа незабыўнай прыгодай. Хочаце раздрукаваны кантрольны спіс? Дашліце мне электронны ліст на caseystravelmagic@gmail.com з тэмай Travel Guide 60, і я вышлю вам яго абсалютна бясплатна, без абавязацельстваў. Гэта мой падарунак вам, каб вы падарожнічалі з упэўненасцю. Няхай Бог дабраславіць вас, і я жадаю вам шчаслівых падарожжаў. Я Кейсі з Casey's Budget Tours. Жадаю вам усяго найлепшага ў вашым наступным прыгодзе. Калі вам спадабалася гэта відэа, калі ласка, падпішыцеся на мой канал і націсніце кнопку «Падабаецца», каб убачыць больш парад для падарожжаў і відэа з маіх прыгод.